Дякую вялікі, Ігор Лявонович. Thank you very much, Your Excellency. У першую чаргу я бы хацеў падзякаваць Акадэмію навук Рэспублікі Беларусь за тое, што яны згадзіліся прыняць гэтую канферэнцыю і быць партнёрамі Брытанскага інстытуту міжнароднага і параўнальнага права. І падзякаваць таксама я хачу брытанскую амбасаду за тое, што яна згадзілася падтрымаць гэты праект і забяспечыла ўсім, што неабходна яе удзельнікаў і арганізатараў. Раскажу некалькі словаў пра Брытанскі інстытут міжнароднага і параўнальнага права, які асноўны арганізатар гэтай канферэнцыі. Тое, што мы робім, галоўным чынам гэта мы параўноўваем розныя сістэмы права і глядзім, у якой сістэме мы можам заняць нешта тое, што можа карысна спрацаваць для іншай краіны. Часта гэта не самыя ідэальныя паралелі, але ў кожнай сістэме, у кожнай дзяржаве, у кожнай краіне можна штосьці вывучыць і чамусьці навучыцца. І якраз ідэя гэтай канферэнцыі ў тым, каб нам паглядзець, як мы можам выкарыстаць досвед Вялікай Брытаніі і ў прыватнасці адной з частак Вялікай Брытаніі, якая называецца Валія ці Уэльс, якая найбольш інавацыйна з пункту гледжання развіцця сваёй мовы. І валійская мова вельмі адрозніваецца ад англійскай мовы. То есть там сур'ёзныя праблемы іншага характару, але яны паспяхова вырашаюць гэтыя праблемы, і мы хочам даведацца, што можна Беларусь для сябе ўзяць, а таксама магчыма, што валійскія улады, валійскія даследчыкі могуць паглядзець у Беларусі для свайго досведу. Для сваёй працы, асноўную частку сваёй працы я, дарэчы, раблю не ў Англіі, не ў Вялікабрытаніі, а ў іншых краінах. Недавно я скончыў адзін праект з Казахстанам, перад гэтым быў праект у Канадзе, і перад гэтым быў праект у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, і ва ўсіх гэтых краінах існуюць розныя мовы. І я заўважыў, што заўсёды, калі ідзеш на афіцыйныя нейкія падзеі, калі ёсць две афіцыйныя мовы, то заўсёды чыноўнікі будуць казаць спачатку на адной мове, нават фармальна, то есть прывітальна, цырыманіяльна, а потым яны пераключаюцца на іншую мову. Напрыклад, у Казахстане яны пачынаюць з казахскай мовы, потым пераключаюцца на рускую мову. У Францыі часта з французскай мовы, потым пераключаюцца на англійскую мову. Для таго, каб паказаць, што гэта важна паважаць правы і інтарэсы ўсіх грамадзянаў краіны. Калі мы глядзім на сітуацыю ў Беларусі, тут ёсць цэлы шэраг пытанняў, якія робяць Беларусь унікальнай. Напрыклад, ці мы можам сказаць, што беларуская мова – гэта мова меншасці? Напэўна, не можам, таму што большасць насельніцтва ў краіне – гэта беларусы. Аднак ёсць шэраг рэчаў, над якімі трэба працаваць для таго, каб палепшыць стан беларускай мовы. З іншага боку, ёсць сітуацыі, калі, скажам, чалавек не валодае беларускай мовай, прыязджае ў Беларусь, яму вельмі цяжка, напрыклад, знайсці дарогу ў метро. Напрыклад, станцыя «Усход» напісана, а чалавек не разумее, што такое «Усход». І таму таксама пытанне тут, ці ёсць гэта двухмоўе ці не. І некаторыя рэчы навукова абгрунтаваныя, некаторыя рэчы, в прынцыпе, інтуітыўна можна зразумець. Скажам, калі я іду у Казахстане і звяртаюся па-руску, каб купіць штосьці, а мне адказваюць па-казахску, гэта не двухмоўе, хаця мы размаўляем на двух розных мовах. Але калі я звяртаюся па-руску, мне адказваюць па-руску, ці я звяртаюся па-казахску, мне звяртаюцца па-казахску. Вось гэта ўжо, на мой погляд, гэта ўжо двухмоўе. І калі ўзгадаць выказванне Александра Григоровича Лукашенка, якое ён зрабіў не так даўно, што калі мы згубім рускую мову, тады мы згубім розум. Калі мы згубім беларускую мову, тады мы згубім сэрца. І пасля гэтага я паглядзеў на прычыны смертнасці ў Беларусі. Насамрэч, праблемы з сэрцам, з крывапатокам – гэта асноўная праблема смертнасці ў Беларусі. І яшчэ адна цікавая паралель, што большасць тых людзей, якія пакутуюць на праблемы з сэрцам, яны не прымаюць ніякіх лекаў. То есть часта гэтая праблема якраз у руках людзей, і пытанне ў тым, які лек знайсці, якімі метадамі можна вырашаць гэтую праблему. І метады могуць быць вельмі розныя. Напрыклад, недавно на Фейсбуку хадзіў фотаздымак працоўнага кодекса 22-го году, здаецца, у якім было напісана, што калі працаўнік не хоча наведваць курсы беларускай мовы, вывучаць беларускую мову, яго можна звольніць. Такія ўжо метады савецкія ў нашыя часы не прымяняюцца, але гэта таксама адзін з метадаў, які прымяняўся ў мінулым.
Зараз усё гэта робіцца значна больш мякка і для таго, каб паважаць інтарэсы ўсіх людзей, незалежнасці на ці яны хочуць размаўляць на рускай мове ці на беларускай мове. То есть галоўная мэта канферэнцыі, я спадзяюся, што гэта першая канферэнцыя, але не апошняя канферэнцыя, гэта спрабаваць знайсці тыя метады, прапанаваць пэўныя метады для прадстаўнікоў дзяржаўных установаў, для прадстаўнікоў навуковай супольнасці, якія потым можна укараняць у Беларусі. І вам была раздадзена такі невялічкі аркуш паперы, на якім мы паспрабавалі параўнаць сістэму ў Беларусі з сістэмай у Уэльсе. Гэта нідзе пакуль не апублікавана, таму што некаторыя рэчы там вельмі спрэчныя, некаторыя рэчы мне ўжо сказалі, што ў Беларусі робяцца, але гэта пачатак дыскусіі і пачатак выпрацоўкі тых метадаў, тых лекаў, якія, магчыма, можам выкарыстоўваць у будучыні для таго, каб захаваць беларускую мову, узмацніць беларускую мову, а таксама для того, каб узмацніць і захаваць беларускую дзяржаву і незалежнасць беларускай дзяржавы. Апроч таго, што я працую ў брытанскім інстытуце міжнароднага і параўнальнага права, таксама жывучы ў Лондоне, я з'яўляюся актыўным дзеячам беларускай дыяспары і не шмат, але некаторыя з вас таксама наведвалі бібліятэку Скарыны і музей у Лондоне. Таксама мы выдаем часопіс беларускіх даследаванняў The Journal of Belarusian Studies на англійскай мове, які ўключаны ў базу дадзеных Scopus, у розныя іншыя базы дадзеных. І з гэтага году ён будзе выдавацца выдавецтвам Брил, адным са старэйшых выдавецтваў Еўропы. Я хочу перадаць 3 асобнікі гэтага часопіса для бібліятэкі Акадэміі навук. То есть гэта только одна частка з той працы, якую беларуская дыяспара робіць, і я ведаю, што Міністэрства замежных справаў таксама ў гэтым накірунку спрабуе працаваць, каб задзейнічаць не толькі беларусаў, якія жывуць унутры краіны, але таксама па-за яе межамі для розных мэтаў, у тым ліку для таго, каб забяспечыць сапраўднае двухмоўе ў Беларусі. Дазвольце мне скончыць на гэтым.